Літаратурныя ночы з Васілём. Усіх вітаю. Сёння трэба быць бадзёрым, вясёлым, а не хочацца. Не хочацца, таму што ўжо ветер, дождж, ужо такі настрой, гэта некая такая ўжо і не восень, і не зіма, а нешта такое ўжо смутнаглядна, змрочнае абрынулася на Варшаву, што проста хочацца схавацца пад коўдру, не вылазіць адтуль, але трэба пераадолеваць, бо мы працягваем гаварыць пра тых людзей, пра тых цудоўных творцаў, якія пераадолевалі, якія перамагалі, якія рабілі нешта нечаканае, незвычайнае, я б нават сказаў бы геройскае. Сёння нашы літаратурныя ночы, мы з цудоўнай спадарыняй Аленай. Вітаю ўсіх. Файнай спадарыняй Александрай, маім любімым гукарэжысёрам панам Яныкам. Вось, мы будзем гаварыць пра нашых цудоўных драматургаў, сцэнарыстаў, публіцыстаў, паэтаў, якія, на вялікі жаль, былі расстраляны ў ноч з пятніцы 29 кастрычніка на суботу 30 кастрычніка 37 года. Вось, таму я, Васіль Дранько-Масюк і цудоўная Алена Баярова, мы сёння працягваем. Мы гаварылі ў мінулых серыях пра Александра Дэйлідовіча, больш вядомага пад псеўданімам Алесь Дудар. Гэты выдатны пісьменнік, які найбольш ярка праявіў сябе як паэт, перакладчык, публіцыст і празаік, быў чалавекам рэзкім, бунтоўным. Нездарма яго першы паэтычны зборнік называўся «Беларусь бунтарская». На пачатку 1920-х ён настолькі востра выказваўся пра старэйшых творцаў нашаніўскага часу, што Якуб Колас называў яго не іначай як «малацэнны хлопец». Алесь Дудар не валодаў талентам дыпламаты, мог лёгка пакрыўдзіцца, і калі крыўда ім цалкам завалодвала, то тады ён мог быць па-сапраўднаму помслівым і ў сваёй помсці не ведаў межаў. Ну, як многія з нас, хто з нас не крыўдлівы, хто з нас не можа так дробна адпомсціць. Дудар быў чалавечны, Дудар быў такі, як мы з вамі. За гэта, дарэчы, я таксама люблю, а не толькі за гудзівосныя вершы. Ну, а наконт яго крыўдлівасці можна згадаць пра тое, што вясною 26-го года у літаратурнай арганізацыі «Маладняк» утварыўся раскол, адтуль выйшлі пісьменнікі, выдатныя пісьменнікі, якія арганізавалі першае беларускае эстэцкае аб'яднанне пад назвай «Узвышша». І Алесь Дудар чакаў, што і яго туды паклічуць, бо стваральнікі гэта згуртавання, такія як Уладзімір Дубоўка, Язэп Пушча, Адам Бабарэка, Кузьма Чорны, Кандрат Крапіва, лепшы з лепшых. Яны былі яго добрымі таварышамі. А той жа Пушча ці Адам Бабарэка, яны пісалі дастаткова цёплыя рэцэнзіі на яго першыя кнігі, але яго ніхто не спяшаўся клікаць. Калі ж восенню 1926 года у Алеся Дудара выйшла цудоўная тонкая паэтычная кніга пад назвай «І залацісцей, і сталёвей», якая цалкам адпавядала эстэтычнай праграме узвышаўцаў, то і пасля гэтага нічога не змянілася. Так, яго кнігу пачалі крытыкаваць і сябры ворагі, а Адам Бабарэка абазваў Дудара ўвогуле, прабачце, рукаблудным, і абазваў яго толькі за тое, што на вокладцы гэтай кнігі, гэтай дзівоснай кнігі «Залацісцей і сталёвей», на вокладцы былі выяўлены сілуэты дзвюх аголеных дзяўчат. Вось. Алесь Дудар не мог такога дараваць, і ён з таго часу пачынае помсціць. Александр Дэйлідовіч бярэ сабе новы псеўданім. Псеўданім цяпер у яго Тодар Глыбоцкі. І пад гэтым псеўданімам ён становіцца жорсткім суворым крытыкам, які бэсціць як можа творчасць узвышаўцаў, выяўляючы іх вершы, паэмы, прозу проста самым горшым, што толькі можа з'явіцца ў беларускай літаратуры. Але акрамя гэтых звыш неаб'ектыўных, скандальных, часам здзеклівых допісаў, наш герой пачынае крытыкаваць і нешта іншае. Тое пачынае крытыкаваць, што як бы не зусім трэба рабіць у савецкай і беларускай рэспубліцы. Тое, што рабіць магчыма нават і не варта. Алесь Дудар пачынае змагацца супраць русіфікацыі. Вынік гэтай барацьбы мы ведаем, але спыняцца, безумоўна, у гэтым і не трэба. Таму сёння мы пагаворым пра Алеся Дудара, барацьбіта. Алеся Дудара, які кінуў выклік сістэме. Алесь Дудар, які не мог маўчаць.
А музычнае аздабленне ў нас сёння будзе ствараць геніяльны джазавы і класічны піяніст Кіт Джаред. Вы пачуеце яго і цудоўныя творы фантазіі на тэму санаты Карла Філіпа Эммануэла Баха, і яго уласныя творы. Кіт Джаред — гэта віртуоз, он 45-го года нараджэння, і ўжо з 3-гадовага ўзросту здзіўляў свой выдатны ігрой на фартэпіяна. Ён не любіць нічога электроннага, ён не любіць нічога штучнага. Калі ён выступае, ён заўсёды патрабуе, каб была ў зале поўная цішыня, каб ніхто не кашляў, каб была абсалютная ўвага. Алесь Дудар, дарэчы, калі выступаў, чытаў свае вершы з эстрады, таксама любіў, каб все слухалі ціха, каб ніхто не шумеў, каб ніхто не жартаваў. Бо калі чуліся нейкія смешкі, тады Дудар мог пакрыўдзіцца, сысці, зрабіць нейкую заўвагу, уступіць у канфлікт. Па сутнасці тое ж самае, што і рабіў Кіт Джаред. Яны ў эмацыйна крыўдлівым сэнсе былі як бы блізкія, роднасныя і еднасныя. Я ўжо ў адной з першых серый казаў, што Алесь Дудар любіў джаз, і таму, я думаю, гэтыя кампазіцыі Кіта Джареда яму будуць блізкія. І зараз мы крыху паслухаем вюртэмбергскую санату нумар 1 ля мінор у выкананні Кіта Джареда. Гэта ён выконвае твор Карла Філіпа Эммануэла Баха. Музыка цудоўная, музыка дзівосна гарманічная, але час, пра які мы будзем гаварыць, гэта другая палова 20-х гадоў, яна ўжо была не зусім гарманічная. Ну, з іншага боку, можна сказаць, што 27-28 год яшчэ быў нэп, яшчэ здавалася, што ёсць пэўная свабода, але, як мы ведаем, з канца 20-х гадоў уся ўлада ў Крамлі пачала ўжо належаць Іосіфу Сталіну. Вось, для яго ўжо было неактуальным гуляцца з беларусамі, украінцамі ды іншымі народамі СССР у развіццё нацыянальнай культуры. Сталін паціху, тут галоўнае слова паціху, пачынае праводзіць зусім іншую палітыку. Алесь жа Дудар у гэты час, это 27-й, пачатак 28-го года, рыхтуе новую кнігу вершаў пад назвай «Вежа», якая выйдзе ў 28-м годзе. І там быў такі цікавы верш. І там сярод іншых вершаў ёсць такія пад назвай «Мастак». Так, «Мастак», мой любімы, дарэчы, верш. І захад і ўсход з нязлічаных вякоў выдатных мастакоў сусвету падарылі. І толькі Беларусь, падрэзаныя крыллі, аздобіла ў нядолю боль і кроў. Я веру, прыгажэйшы ў свеце край для будучыні дарам не загіне. І сотні Рафаэляў і Чэліні у фарбах бацькаўшчыны нашай дагараць. Алесь Дудар у гэты час яшчэ верыў, што ў нас будуць свае Рафаэлі і Чэліні, што у нас будзе тая ўнутраная свабода, каб гэтыя Рафаэлі з'яўляліся, каб у нас яшчэ нашае адраджэнне працягвалася. Але тут самае важнае слово яго было «дагараць». Наша адраджэнне дагарала ў 28-м годзе. І беларусізацыя, якая распачалася яшчэ ў 22-м годзе, ужо з канца 27-го года паціху, і зноў жа гэтае слово паціху згортвалася. І гэта пачало ўсё больш і больш кідацца ў вочы найбольш тым пісьменнікам, якія мелі талент усё бачыць так, як ёсць. Настрой ад гэтага пачынаўся паціху самы мінорны. І вось гэтую мінорнасць нам зноў пакажа Кіт Джаред. Мы паслухаем кавалачак з яго цудоўнага твора, які так і называецца «Ну мінор».
Спадарня Лена, калі слухала эту кампазіцыю, так усміхалася. Она мне перад гэтым казала, што ўвогуле вельмі любіць у Кіта Джарэта менавіта гэтую кампазіцыю. Яна неяк так супакойвае, суцяшае, натхняе. Гэта так? Так, я люблю такую музыку. Вось, а я ў ёй бачу не столькі суцяшэння, колькі некую такую вот першыя такія дэпрэсіўныя некі ноткі, некі сумы, разгубленасць. І я думаю, калі б гэта кампазіцыя гучала ў 28 годзе, таксама хтосьці бачыў і проста і чуў прыгожы саксафон і такую лёгкую светлую мінорнасць, а хтосьці б ужо адчуваў тое, што хутка набліжаецца прорва, хутка набліжаецца змрок. І вось Алесь Дудар адчуваў менавіта смутнаглядныя ноткі ў 28 годзе. Ён адчуў гэтую змену клімату. Ён адчуў, што нацыянальнае паступова адсоўваецца і набліжаецца нешта іншае. А што гэта іншае? У кнігарнях все менш беларускіх кніг. На правінцыі беларускія кнігі проста не распакоўваюцца і ляжаць на складзе. На сцэне беларускага тэатра у акцёраў становіцца ўсё горшая беларуская мова. П'есы, якія іграюцца, гэта драматургія маскоўскіх аўтараў. Беларусь усё больш і больш пачынала нагадваць не самастойную рэспубліку, а, кажучы словамі Міхася Зарэцкага, пазаддзя ўсходняга брата. З падобным Алесь Дудар мірыцца не хацеў. Восенню 1928 года на старонках Савецкай Беларусі Алесь Дудар распачаў знакамітую тэатральную дыскусію. Пад тым жа псеўданімам Тодар Глыбоцкі і пры дапамозе маральнай падтрымкі Змітра Жылуновіча ён напісаў серыю артыкулаў. Калі ж запяюць верацёны, даволі анекдотаў, таптанне на месцы. Дзе адкрыта пісаў, што БДТ-1 гэта беларускі дзяржаўны тэатр, сённяшні Купалаўскі. Замест того, каб ставіць беларускіх аўтараў, знаёміць нас з лепшымі здабыткамі украінскай і еўрапейскай драматургіі, па-рабску перадражнівае маскоўскі тэатр і праводзіць свядомую русіфікацыю. Вось, напрыклад, у артыкуле даволі анекдотаў Алесь Дудар пісаў: Першым і самым грозным недахватам у нас з'яўляецца рэпертуарны голад. Няма п'ес, якіх можна было прыняць да пастаноўкі ў нашы акадэмічныя тэатры. Няма п'ес. А калі мы паглядзім на тыя п'есы, што аказаліся годнымі, што мы ўбачым? Мы ўбачым пераклады п'ес, якія адышлі ў Маскве ці ў Ленінградзе, паспелі там надакучыць ці ўстарэць. Такія п'есы, як «Калі спяваюць пеўні», «Луна злева», «Мяцеж», «Разлом», «Бронецягнік», «Савецкі чорт», цэлая паводка, на паверхні якой, як убогія чаўны, хістаюцца паасобныя, заслугоўваючы ўвагі, наколькі могуць заслугоўваць увагі усялякія недаедкі. Няўжо наш тэатр даў падпіску развівацца менавіта па тых этапах, які дае нам расейскі тэатр? Чаму гэта беларускаму гледачу важней паднесці барацьбу сібірскіх партызанаў, чым вывесці на сцэну сваіх барацьбітоў? Як кажуць расейцы, удать раз, удать два, но нельзя же до бесчувствия. А у нас с запозыченными трафаретами ударяют больш, чым до бесчувствия. А ў артыкуле «Таптанне на месцы» у нумары 260 Савецкай Беларусі ад 13 лістапада 28 года наш герой адзначаў: замест того, каб паклапаціцца аб набыцці рэпертуару, які быў бы логічна звязаны з папярэднім шляхам тэатра і адначасова даваў бы поступ наперад, БДТ-1 затаптаўся на месцы паміж мяцежам, верацёнамі, бронецягніком. У пагоні за перастарэлымі навінкамі маскоўскіх тэатраў БДТ-1 адышоў ад сваёй сапраўднай нацыястваральнай задачы. Акрамя таго, ён абураўся, што беларускія пісьменнікі не маюць такіх ганарараў, як расейскія, пра што даволі эмацыйна выказваўся ў артыкуле «Больш увагі да пісьменніка» у Савецкай Беларусі нумары 236 ад 16 кастрычніка 1927 года. У нас няма пісьменнікаў, якія жывуць выключна на свае літаратурныя заробкі. Бадай што ўсе прымушаны займаць службовыя пасады. У Маскве налічваецца 2069 чалавек, якія жывуць літаратурную працу. Робіцца дзіўным, чым гэта беларускія пісьменнікі і перад кім саграшылі, што яны не маюць магчымасці атрымліваць хаця б па 300-400 рублёў у месяц з літаратурнай працы.
Наадварот, у беларускіх пісьменнікаў адбіраюць апошнія магчымасці папоўніць свой жабрацкі ганарар. Не пакідаў Алесь Дудар і навучальныя вышэйшыя установы, куды таксама пранікала маскальшчына, з якой ён, будучы студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта, змагаўся дастаткова арыгінальна. У 27-28 годах я з'яўляўся студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэту. У пачатку 28-го года, чытаючы семінарскі даклад па заходнееўрапейскай літаратуры, я падкрэслена зрабіў яго на расейскай мове. Мне задалі запытанне, чаму я раблю даклад не па-беларуску. Гэта мне і трэба было. І я напаў на студэнтаў, заяўляючы, што яны не цікавяцца беларускай мовай і беларусізацыяй, і таму я і хацеў гаварыць па-расейску з імі, каб яны мяне зразумелі. І сказаў я гэта дастаткова іранічна. Алесь Дудар у гэтым змаганні не быў адзінокі. Зміцер Жалуновіч, Міхась Зарэцкі, Анатоль Вольны на старонках Савецкай Беларусі, у часопісах «Полымя», «Маладняк», у грамадскіх дыскусіях гэтаксама выказвалі занепакой і абурэнне тым, што беларусізацыя на самой справе больш нагадвае спектакль, а не рэальнасць, што Беларусь ізноў губляе саму сябе і становіцца проста ценем Масквы, а не паўнавартаснай нацыянальнай адметнай рэспублікі. Чаго ж хацеў Алесь Дудар? І тут мы бачым, што спробы у 60-70-е гады ператварыць Алеся Дудара ў такога вось проста камсамольска-кабалістычнага паэта, яны нічога не вартыя. Таму што мары і жаданні Алеся Дудара былі зусім іншыя. А якія мы даведаемся, калі праслухаем кампазіцыю Кіта Джарета «Come on, mama». Калі мы чулі гэты урывак з кампазіцыі Кіта Джарета, вы там маглі пачуць нейкі такі голас, такі «а-о». Гэта сам Кіт Джарет, калі грае на фартэпіяна, адчувае абсалютны экстаз, натхненне, не вытрымлівае, пачынае там нешта такое сабе спяваць, меладэкламаваць. Ён казаў, што калі ён іграе класіку, такога яго не адбываецца, а калі ён ужо весь у палоне джазу, у палоне імправізацыі, то гэтая свабода яго ап'яняе, і тады ён можа нешта дадаваць і вакальна, скажам так. Алесь Дудар, дарэчы, калі складаў вершы, таксама яго была такая асаблівасць. Ён часам любіў іх напяваць, часам любіў іх таксама меладэкламаваць. Вось, але мы адхіліліся ад нашага пытання. Чаго хацеў Алесь Дудар? Алесь Дудар у сваіх марах, якой павінна быць Беларусь, больш глядзеў на захад, а не на ўсход. Напрыклад, ён хацеў, каб членскія білеты сяброў маладняка былі напісаныя не толькі па-беларуску, але і па-французску. Паводле яго словаў... У сярэдзіне 26-го года, казаў Дудар, мы збіраліся выдаць сябрам маладняка новыя білеты. Тэкст быў пададзены на беларускай і на французскай мовах. Думка гэта належала мне і кіраваўся прыкладам з украінскай ВПЛТ. Гэта згуртаванне Украінская вольная акадэмія пралетарскай літаратуры. Так вось, у гэтым згуртаванні надпісы таксама былі пададзены па-украінску і па-французску. Галоўліт забараніў французскі тэкст, і на гэтым все скончылася. Алесь Дудар хацеў, каб наша моладзь менш чытала па-расейску, а больш па-беларуску, таму марыў, каб у нашай літаратуры больш з'явілася кніг для лёгкага чытання,
выдання. Як тут не ўспомніць тое, што менавіта Дудар разам з Анатолем Вольным і Андрэем Александровичам былі аўтарамі першай такой прыгодніцкай вострасюжэтнай кнігі для моладзі «Ваўчаняты», якая выйшла яшчэ ў 1925 годзе. Абураючыся, што ў нас мала падобных кніг, ён пісаў. Для чытача застаецца ідэалам дынамічнай здзеі, вострае нечаканае завязванне і развязванне інтрыгі, ды іншыя элементы прыгодніцкага раману. Нам у далейшым трэба было паклапаціцца, каб даць мясцоваму масаваму чытачу лёгкую, даступную кніжку ў гэтым жанры. Неабходна наладзіць выданне серыі прыгодніцкіх кніжак. І, дарэчы, акурат падобную літаратуру імкнуліся ствараць сябры Алеся Дудара. Гэта Анатоль Вольны са сваімі прыгодніцкімі раманамі, такімі як «Два» альбо «Антось Лата», ці Міхась Зарэцкі, які таксама ствараў кінематаграфічна вострасюжэтныя меладраматычныя апавяданні аповесці, такія як, напрыклад, «Голы звер». Ну а пасля другой сусветнай вайны, як мы ведаем, сапраўднымі каралямі падобнага вострасюжэтнага жанру былі Іван Петрович Шамякін і Владзімір Караткевіч. Пра іх мы будзем гаварыць, але значна пазней. Таксама вялікую ўвагу Алесь Дудар удзяляў і вывучэнню фальклору. У артыкуле «Сацыяльна-бытавыя матывы беларускіх народных казак» у часопісе «Полымя» нумар 6 28 года ён пісаў: Дажываюць свой век апошнія з магікан, 100гадовыя дзяды і бабулькі, якія яшчэ перахоўваюць багаты казачны матэрыял. Тым больш цікава цяпер, пакуль казка яшчэ жыве, пакуль усякае даследаванне ў гэтым кірунку яшчэ можа быць дапоўнена жывымі матэрыяламі, трэба вывучаць казкі, трэба вывучаць фальклор, трэба вывучаць нашу народную творчасць. Беларуская казка да самага апошняга часу выпала з поля ўвагі даследнікаў фальклору. А што ва ўласнай творчасці? Што ў гэты востры перыяд у Алеся Дудара адбываецца ў вершах, у прозе? А, дарэчы, сапраўды, перыяд быў вельмі востры, і як сёння цудоўна адзначыла спадарня Алена, калі мы рыхтаваліся да гэтай перадачы, яна казала, што вершы Алеся Дудара ў гэты час, это 28 год, яны набылі нейкі боль, яны набылі надлом, яны набылі тое, за што іх проста цікава глядзець, цікава чытаць, цікава уяўляць, цікава дэкламаваць. Зараз мы вам прачытаем найбольш любімыя вершы Алеся Дудара, і найбольш значныя, які ён склаў у 28 годзе, але пасля невялічкага музычнага перапынку ізноў Кіт Джарэт. У гэты час героямі вершаў Алеся Дудара становяцца не ўдарнікі сацыялістычнай працы, не камсамольцы, не селькоры, не партыйныя дзеячы, а зусім іншыя людзі. Напрыклад, ён спачуваў прастытуткам. Так, ён шкадаваў прастытутак. А вось жанчыны, якія не звязаны з гэтай прафесіяй, выступалі ў яго творчасці увасабленнем бруду і вераломства. У вершы «Такая» з кнігі «Вежа» 28 года чытаем: Яны сустрэліся і разышліся хутка, калі панель акутаў змрок. Жанчына чэсная і простытутка, і кожная пайшла ў свой бок. І вось адна знайшла, каго шукала, нядоўгі торг. 4, 3. Другая кінула «Я не такая» і аддалася 5. Ёсць у Алеся Дудара вершы, прысвечаныя розным сучасным дзевачкам. О так, гэта выдатныя дзевачкі. Вось, напрыклад, такі верш. Адны сабе мільёнаў просяць, другім не біты дай гаршчок. Мікола Заяц, папіроснік, у цёмны парк з кіно прыйшоў. Спаўняе сон начы загады, о царства сноў, цудоўны рай. І вось прыходзяць праз прысады Дуглас Фэрбэкс і Перл Уайт. Джон Холлівуд, і Аста Нільсон, і Смелы Харт, і Гары Піль, да Зайца адусюль зышліся, каб пушку у яго купіць. Дыханне затаіла заля, экран хвалюецца, гарыць,
І цэлы першы рад занялі зачараваныя сябры. Чарга, афіша ў барваванне, білета ў касе не стае. Мікола Заяц на экране, сам Рычард Толмач у фойе. У мураве густой і росный так лёгка тчэцца мараў шоўк. Адны сабе мільёнаў просяць. Другім не біты дай гаршчок. А 5 траўня таго ж 28-го года Алесь Дудар друкуе ў савецкай Беларусі верш яшчэ пра аднаго дзівакаватага і па сутнасці лішняга чалавека Юзіка, які прадае газеты на панэлі мулкай, не хоча працаваць у дзяржаўных кіёсках і аберагае як можа сваю незалежнасць ад савецкай рэальнасці. Верш гэты быў надрукаваны ўсяго толькі адзін раз у газеце «Савецкая Беларусь», нідзе больш не перадрукоўваўся. Мы яго калісь чыталі, але не можам сабе адмовіць у радасці прачытаць яго яшчэ раз. Вельмі хочацца, каб у яго паболела і прыхільнікаў, і слухачоў. Сыпле сонца залатое зерне, на панэлі грае самацветам. Абудзіўся Юзік у сутарэнні, рана рушыць па газеты. Разам з маткай ім гадоў за 100, цэлы дзень ён у горадзе вандруе. На павер газету дасць ахвотна, не прадасць, дык проста падаруе. Хоча спаць, засне на тратуары. За тавар свой ён зусім спакойны, усе знаёмы з Юзікавым тварам, і не толькі людзі, нават коні. Камерсант наш Юзік геніальны, толькі часам блытае залішне. Камсамольца называе панам, Непмана гатоў назваць брацішка. Ці пісьменны ён сказаць баюся, а палітык дык нямнога гэткіх. Юзік аб савецкай Беларусі кажа ліберальная газета. Дзень праходзіць, купіць матцы булку, толькі чуць не хоча пра кіёскі. Усё вандруе па панэлі мулкай, ды газеты свежыя разносіць. Як прагоніць сонца ноч сляпую, Юзік наш ужо напагатове. Міла так газету прапануе, мой не трэба. Ну а як адмовіць? Верш шмат у чым аўтабіяграфічны. Алесь Дудар быў такім жа наіўным і неспрактыкаваным, як і Юзік. Ён таксама не вельмі ўмеў сябраваць з рэальнасцю. Кранальна клапаціўся пра сваю маму і быў увогуле адзіным па сутнасці здабытчыкам на той час у сям'і. У сваю паэзію ён уцякае ад брыдкай рэальнасці ў казачнае мішчасце, але і там, калі выводзіць вобраз, напрыклад, лясуна, мы зараз прачытаем наступны верш, прысвечаны лясуну, дык ўсё роўна аздабляе свой верш ноткамі трагізму і безвыходнасці. Гушчу лясную займае ноч. Цёмна, нуда і сум. Сёння ізноў на струхлелы корч сядзе стары лясун. Месяц, дружак стары, прапоўз, плача ў гушчары воўк, трэскі бялеюць старых дубоў, секлі сягоння зноў. Брат балацяне косці склаў недзе пад новую гаць. Рэчка нібыта назад пацякла, вадзяніка не чуваць. Нават русалак пакрыўдзіў кон для вадзяных турбін. Сэрца кроіць сякера ў звон, падаюць хвоі, дубы. Старасць не радасць і час не той, мабыць, і смерць не міне. Калі не хоча верыць ніхто і ў самога мяне. Як жа ад гэтай тугі ўцячы, лес свой як бараніць. Толькі і могуць сэрца тачыць клятыя гэтыя дні. Мабыць, не вернецца тая пара. Чуеш, сястрыца, ноч. Прыйдуць у нас адабраць гэты апошні корч. Твар мой сунуўся, стан аблёг, сёння туга і сум. Так на гнілым карчы паначох плача стары лясун. Стары лясун плача, а мы слухаем чарговую кампазіцыю Кіта Джарета.
Так жа плакаў Алесь Дудар, як плача гэты саксафон, як плача лясун. Так жа плакаў, калі ў 28 годзе арганізацыю «Маладняк» рэарганізавалі ў БелАПП, беларускую арганізацыю пралетарскіх пісьменнікаў. Арганізацыю, мэта якой была адна – бяздумная хваласпеўе ўсяму таму, што загадае ўсходзе. Усім тым дырэктывам і правілам, якія ідуць зверху, БелАПП мусіў безагаворачна падпарадкоўвацца. І вось той дзень, калі знішчаўся «Маладняк», Алесь Дудар проста ў зале накідаў вершык і пусціў па руках. Верш, складзены ў лістападзе 28 года, гучаў так. На смерць маладняка. Дол капалі яму далакопы даўно, далакопы чужыя, не нашы. Вы падмурак для нас, для сяўбы нашай гной, для жывёліны нашая паша. Самі вінны ва ўсім. Ляжа ганьба на нас, наша воля, наш розум і сіла хай маўчаць і цяпер у гэты дзень, у гэты час над глыбокай і свежай магілы. Алесь Дудар адчувае і разумее, што творыцца нешта страшнае. Свабода знікае. Пісьменнікаў ператвараюць у паслухмяных марыянетак. Яго сябар, старэйшы таварыш Міхась Шарот, гэты бунтар, літаратурны хуліган. Цяпер ён галоўны рэдактар Савецкай Беларусі, і ён асцярожны і абачлівы. Ён ужо можа не дапусціць нейкі вельмі смелы верш. Ён можа не дапусціць фельетон Анатоля Вольнага. Ён ужо глядзіць, што скажа начальства, што скажа ўсходні сусед. І не толькі Міхась Шарот. Алесю Дудару балела з-за гэтай вось трансфармацыі. Ён сам баяўся стаць такім, ён баяўся згубіць сваю свабоду, ён баяўся згубіць сваю волю. Ён баяўся быць такім, як герой аднаго з самых яго такіх балючых вершаў 28 года, які называўся «Воўк». Прыкармілі ваўка. Ваўчанём, пісклянём прыцягнуў паляўнічага ў панскі дом. І з сабакамі разам на панскім двары гадавалі ваўка як сабаку псяры. Дзеці панскія, служка дваровы ці госць, часта кідалі воўку скарынку ці косць. І да ласкі людской, да касцей, даравых, унук лясных ваяводаў да болі прывык. Не засталася і следу ад воўчай крыві. Панскі зірк воўк вачмі, як сабака лавіў. Усё забыў ён, і пушчу, і вольны прастор. Навучыўся віляць перад панам хвастом. Час ішоў, і настала ліхая пара. Паня з псярню разам прагналі з двара і пайшлі хто куды. Адгукнулася кроў, пацягнула ваўка да старых сваякоў. Усё змяшалася ў воўку і роспач, і злосць. Можа, у лесе хоць знойдзе гатовую косць. Там з паклонам павінны сустрэць сваякі, гайдамакі лясныя, сівыя ваўкі. Там не чулі, што ў свеце прынаднага ёсць і пра панскую ласку, пра панскую косць. Стане панам ён сам, бо ў панскім двары шмат пазнаў ён, пра што і не чулі звяры, пра людскія парадкі, пра звонкі ланцуг. Зменіць ён усё жыццё сваякоў валацуг. Ён навучыць ваўкоў людзям рукі лізаць і найбольшае шчасце на месяц брахаць. Вось і лес. Цёмным строем нахмураных дрэў, грозным шумам ён блуднага сына сустрэў. З гордым выглядам воўк аглянуўся наўкол, не відаць ані следу нідзе сваякоў. Дзень сканаў, заклубіўся між дрэвамі змрок і заляскаў зубамі ад голаду воўк. Змрок згусцеў. І тады сотні зорак ярчэй запалалі дзясяткі суровых вачэй. Гэта, брацце, ваўкі. Дык чаму гэткі страх захістаўся ў новага госця ў вачах? Дык чаму задружэў і падціснуўся хвост, і ўздымаецца роспач клубочкамі слёз? І на памяць прыйшла панскай псярні страха. Воўк у роспачы злой не завыў, забрахаў. Воўк стары падышоў. Ты адкуль і чаго гэтак позна вярнуўся да лесу свайго? Хоць абліччам ты воўк, ды сабака нутром, дык вяртайся назад да людзей, да псяроў. У няволі ты жыў мой, за нас весялей, толькі воўчая воля для нас даражэй.
уцякай жа туды, дзе жыве чалавек, ды сустрэцца з ваўком, зарачыся навек. У гэту ноч палясоўшчыкі чулі ў бары, нібы склікалі веча лясныя звяры. Вылі страшнай, грознай, з дзікім выццём, перавіўся ледь чутна, прыдушаны стоган. Дні прайшлі, але доўга яшчэ мужикоў удзень і ўночы трывожыў дзіўны нейкі воўк. Як сабака блудзіў дзень і ноч каля хат. Як сабака скуліў, як сабака брахаў. Алесь Дудар і асобныя яго сябры не хацелі ператварацца ў такіх вось прыкормленых ваўкоў. Ненармальная сітуацыя была па ўсёй рэспубліцы. Асабліва востра яна адчувалася ў сценах беларускага дзяржаўнага універсітэта. Пра гэта ж мы пагаворым пасля чарговай кампазіцыі Кіта Джарэта. У аўторак, 4 снежня 1928 года, у 278 нумары Савецкай Беларусі на апошняй старонцы з'явіўся ліст у рэдакцыю за подпісам Андрэя Александровича, Алеся Дудара і Махася Зарэцкага. Паважаны таварыш рэдактар, дазвольце праз вашу газету давесці да ведама савецкай грамадскасці наступнае. З нейкага часу ў сценах Беларускага дзяржаўнага універсітэту пачалося упартае цкаванне беларускіх пісьменнікаў-студэнтаў. Найбольш яскрава гэта кампанія выявілася ў заметцы, змешчанай у нумары 1 на стенгазеты педфаку «Кузня осветы» под назвай «Фрагменты из жизни второго курса литературного отделения». У гэтай заметцы, прасякнутай тупым мяшчанска-зайздрослівым асцярвяненнем, відаць выразны замер скампраметаваць беларускага пісьменніка, узвёўшы на яго самыя бязглуздыя, самыя дзікія вінавачванні. Беларускіх пісьменнікаў абвінавачваюць у групавой замкнутасці, быццам не разумеючы таго, што з першых дзён паступлення ва універсітэт ніводзін студэнт не можа быць аднакава дружным як з тымі, з якімі ён некалькі год працаваў, так і з тымі, якіх ён першы раз бачыць у вочы. Беларускіх пісьменнікаў абвінавачваюць у беларускам шовінізме, не маючы на гэта абсалютна ніякіх падстаў, калі не лічыць толькі таго, што гэтыя пісьменнікі, няўпрыклад іншым студэнтам, усюды і заўсёды гавораць па-беларуску. Беларускіх пісьменнікаў абвінавачваюць у тым, што яны чыста апранаюцца, носяць гальштукі, каўнерыкі, капелюшы, акуляры. Які злачынны шык. Маюць на галаве валасы і ў кішэні насавыя хусцінкі. Беларускіх пісьменнікаў абліваюць памыямі самыя брудныя хуліганскія лаянкі, абзываючы жывотнымі, раўняючы з сабакамі і ўжываючы іншыя непрыстойныя ў сценах універсітэту прыёмы. Гэты шалёны падыход раз'юшанай дробна-буржуазнай стыхіі не сустрэў аніякага адпору з боку студэнцкіх і грамадскіх арганізацый, а рэдакцыя газеты ў сваёй прыпісцы нават салідарызавалася з гэтай пісулькай і працягнула кампанію ў чарговым нумары газеты. Дзякуючы гэтаму шкодныя мяшчанскія настроі распаўзліся па ўсім універсітэту і нават за яго сцены, зрабіўшы імёны беларускіх пісьменнікаў прадметам зласлівых насмешак і плётак. Усё гэта зрабіла немагчымым для беларускага пісьменніка заставацца ў беларускім дзяржаўным універсітэце і прымусіла нас з болем у сэрцы пакінуць яго і шукаць магчымасць пашырэння сваёй асветы ў іншых навучальных установах Савецкага Саюзу. Подпіс Андрэй Александрович, Алесь Дудар, Міхась Зарэцкі. 1 снежня 1928 года. Хлопцы нават не ўсведамлялі і не разумелі, у што яны на самай справе ўвязаліся. Гэта была вялікая рызыка, нават большая рызыка, чым калі асобныя пісьменнікі выйшлі з маладняка і ўтварылі ўзвышша. Што гэта была за рызыка, да чаго гэта прывяло, мы з вамі пагаворым пасля ізноў жа невялічкай музычнай паўзы. Паслухаем ізноў Кіта Джарэта.
Вось гэтыя фартэпіянныя хаатычныя пераборы, гэта было тое, што адчувалі і сябры нашых герояў, і партыйныя дзеячы, і ўсе. Гэта быў сапраўдны шок. Ніхто так не паступаў. Ніхто не пакідаў сцены дзяржаўнага універсітэту, шырока аб'яўляючы аб гэтым у галоўнай газеце нашай рэспублікі ў савецкай Беларусі. Іхняя заява і праўда была сапраўдным шокам і для сяброў, і для партыйцаў. Але неўзабаве быў дадзены адказ. І пачалася сапраўдная, непрыхаваная вайна супраць беларускіх пісьменнікаў. У тым жа годзе Алесь Дудар складае свой славуты антыкрамлёўскі верш «Пасеклі край наш папалам». Пасеклі край наш папалам, каб панскай вытаргаваць ласкі. Вось гэта вам, а гэта нам, няма сумлення ў душах рабскіх. І цягнем мы на новы строй старую песню і чужую. Цыгане шумную толпой па Бесарабіі качуюць. За ўсходнім дэспатам царком мы бегаем на задніх лапах, Нью-Йорку грозім кулаком і Чэмберлена лаем трапна. Засыплем шапкамі яго, ура-ура, потопім у соплях. А нас тым часам з года ў год тут прадаюць у раздроб і оптам. Мы не шкадуем мазалёў, мы за чужых праклёны роем, але без торгу і без слоў мы аддаем сваіх герояў. Не смеем нават гаварыць і думаць без крамлёўскай візы. Без нас всё робяць махляры ды міжнародныя падлізы. Распаўся б камень ад жальбы, калі б ён знаў, як торг над намі вядуць маскоўскія рабы з великапольскімі панамі. О, ганьба, ганьба, у нашы дні такі разлом, туга такая, і баюць байкі баюны северо-западного края. Плююць на сонца і на дзень, о дух наш вольны. Дзе ты, дзе ты? Ім мураўёўскі б гальштук уздзець нашчадкам мураўёўскім гэтым. Але яшчэ глушыце кроў, гарыць душа, і час настане, калі з-за поля, з-за бароў па-беларуску сонца гляне. Тады мы ў шэрагах сваіх, быць можа, шмат каго не ўбачым. З тугою ў сэрца ўспомнім іх, але ніколі не заплачам. А дзень чырвоны зацвіце, і мы гукнем яму «Дабры дзень!» І са шчытом, ці на шчыце, у краіну нашу зноў мы прыйдзем. Як вынік, неўзабаве Алесь Дудар быў арыштаваны ГПУ 20.03.1929 года. Это быў першы арышт беларускага савецкага пісьменніка. І гэта быў, безумоўна, першы такі званок. Гэта было для ўсіх проста вялікая такая нечаканка. Нікога яшчэ так з вядомых пісьменнікаў не арыштоўвалі. Дудар быў першы. Ён быў высланы на 3 гады ў Смаленск. Зноў арыштаваны ў Смаленску 22.07.1930 года, прывезены ў Менск на допыты па справе Саюза вызвалення Беларусі. А ў 30-м годзе, нагадываю, у чэрвені-ліпені, это пачалася акурат першая хваля рэпрэсій. У 31-м годзе ён апынуўся зноў у Смаленску. Падчас высылкі яго кідае жонка, паэтка Наталья Вішнеўская, з якой ажаніўся ў 28-м годзе. А сярод паэтаў яго па-сапраўднаму падтрымлівае толькі адзін. Выдатны паэт-маладняковец Валерый Маракоў, які яму не здрадзіў, які да яго прыязджаў, які яго маральна падтрымліваў і натхняў і спрыяў. Алесь Дудар не хацеў ісці на супрацоўніцтва з НКВДыстамі, не хацеў ператварацца ў таго самага ваўка, якога прыкармілі паны. Па вяртанні ў Менск ён в асноўным займаўся перакладамі. Адзін з самых яго вядомых перакладаў быў гэта пераклад знакамітага рамана ў вершах Яўген Анегін 1936 года. Трэці раз Алесь Дудар быў арыштаваны 31 кастрычніка 1936 года у Менску па адрасе вуліца Правадная, дом 15А, кватэра 2. Алесь Дудар, як мы ведаем, быў фізічна знішчаны. Але духоўна ён застаецца з намі. Яго паэзія ў сённяшнія сумётна-халодныя завеі сапраўды ратуе. Тых, хто любіць проста цудоўную эстэцкую паэзію, эстэтычныя творы а-ля Богданович, ты будуць чытаць яго кнігі, такія як «Сонечнымі сцежкамі» альбо «І залацісцей сталёвей». Тых, хто любіць паэзію поўную бунту, болю, пратэсту, ты будуць чытаць яго зборнік паэзіі «Вежа», альбо кнігу «Выбранага», якую клала Ганна Северынец і выдала ў 2017
17 годзе. Алесь Дудар ён розны, Алесь Дудар творча і эстэтычна багаты. Хочется таксама два словы сказаць і пра яго сястру. Яго сястра, якая была на 10 гадоў за яго маладзейшая, яна, па сутнасці, праз усё яго кароткае жыццё была і заставалася яго лепшым сябрам. Яна заўсёды яго падтрымлівала. Ці калі ёй было 10 гадоў, ці калі ёй было 20 гадоў, ці тады, калі ён уже быў знішчаны, і ўжо наступілі тыя светлыя часы, год 55, 56, гэта калі ўжо памёр Сталін, гэта калі ўжо Хрушчоў быў пры ўладзе, калі ён ужо аб'явіў, што былым вязням будзе амністыя, што ўжо ёсць некая надзея на свабоду, і многіх пісьменнікаў рэабілітоўвалі. Большасць рэабілітоўвалі тых, хто ўжо быў, тых, хто загінуў пасмяротна, рэабілітавалі Алеся Дудара, і менавіта ягоная сястра дамаглася таго, каб у 1959 годзе выйшла яго кніга «Выбранага». Многія не хацелі, каб яна выходзіла, крывіліся, но навошта? Гэта пісьменнік чыста 20-х гадоў, ён нічого новага нам не можа даць. Яна гэтага дамаглася. Яна перамагла таксама ў нейкім сэнсе ўжо тую хрушчоўскую сістэму і зрабіла так, каб Алесь Дудар зноў з'явіўся перад чытачамі. Таму не будзем забываць і яе, не будзем забываць гэтага сапраўды вялікага, геніяльнага беларускага паэта. У наступны раз мы будзем гаварыць пра сябра Алеся Дудара, Анатоля Вольнага, які быў каралём беларускага фельетона 20-х гадоў, быў майстрам шыкоўнага авантурна-прыгодніцкай прозы, складаў такія неадназначныя, але таксама цікавыя вершы, быў Дон Жуанам па жыцці, словам, вельмі быў вясёлы, яркі, неадназначны, нечаканы чалавек і творца. Анатоль Вольны будзе нашым героем у наступны чацверак. Ну а мы пакуль развітваемся з вами. З вами працавала цудоўная спадарня Алена. Дабранач. Файная спадарня Александра. Мой любімы гукарэжысэр пан Янак, яго усмешка чыста джакондаўская мяне заўсёды натхняе. Ну і я з вами быў Васіль Ранько-Майсюк, і сёння была заключная серыя пра Алеся Дудара. Ну а мы пачалі слухаць Кіта Джарета. Першая была кампазіцыя, дзе ён выконваў твор Карла Філіпа Эммануэла Баха, і завяршым мы творам Карла Філіпа Эммануэла Баха ў выкананні Кіта Джарета. Калі ласка, саната сі мінор у выкананні Кіта Джарета. Да пабачэння.